Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. У ефірі новини час мясцову студія Леся Ушакова і галоўнае сёння. Выбарчая кампанія на старце. 8 верасня ў Беларусі пачалося вылучэнне кандыдатаў у дэпутаты Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу 7-го склікання. Маладзечынскія праваахоўнікі раскрылі буйную збожжавую афёру. Зорны футбол чакае маладзечна. Нагадаем, культурна-спартыўнае свята адбудзецца 15 верасня. Выбарчая кампанія на старце. 8 верасня ў Беларусі пачалося вылучэнне кандыдатаў у дэпутаты Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу 7-го склікання. Гэты этап працягнецца да 7 кастрычніка. Стаць кандыдатамі могуць грамадзяне, якія дасягнулі 21 года і пастаянна пражываюць у Беларусі. Пры гэтым яны не павінны мець судзімасць. Вылучыцца кандыдатам можна некалькімі спосабамі. Ад партыі варта адзначыць, што ў Беларусі іх 15, ад працоўнага калектыву колькасцю больш за 300 чалавек, альбо шляхам збору подпісаў. У апошнім выпадку неабходна заручыцца падтрымкай не менш чым 1000 чалавек. Наступны этап рэгістрацыі кандыдатаў у дэпутаты. Ён пачнецца 8 кастрычніка і завершыцца 17 кастрычніка. Роўна за месяц да правядзення выбараў у палату. Паводле указаў прэзідэнта нумар 293 і нумар 294 ад 5 жніўня выбары ў верхнюю і ніжнюю палаты парламента пройдуць адпаведна 7 і 17 лістапада 2019 года. Папярэджаны, значыць, узброены. У межах акцыі аднагодняй бяспекі супрацоўнікі райвыканкама і грамадскіх арганізацый наведалі прадпрыемствы і арганізацыі раёна. Мэта візіту – маніторынг выканання правіл калектыўнай і асабістай бяспекі на рабочых месцах. Там, дзе ахова працы не на апошнім месцы, там зніжана і рызыка вытворчага траўматызму. Падчас сустрэчы ў калектыва гасцей цікавіла, як выконваюцца на месцах апошнія прадпісанні і рэкамендацыі, выдадзеныя адпаведнымі службамі, як па магчымасці вядзецца механізацыя і аўтаматызацыя вытворчых працэсаў, ці забяспечаны работнікі спецадзеннем. Зразумела, вядзенне дакументацыі і інструктажоў таксама не выпала з поля зроку правяраючых. Прадстаўнікі розных структур райвыканкама пабывалі ў аўтапарку номер 4, Маладзечынскім лясгасе і ў коммунальнику. Мы сегодня посещаем предприятие с целью все-таки еще довести до людей о соблюдении тех правил охраны труда на предприятиях, которые прописаны сегодня законодательством. Для того, чтобы все-таки сохранить им жизнь, сохранить их здоровье, потому что сегодня работников ждут семьи, родители, дети. Адвялі ў бок 95 000 рублёў. Маладзечынскія праваахоўнікі раскрылі буйную збожжавую афёру. 41-гадовы маладзечанец кіраваў арганізацыяй, якая займаецца дылерствам. У асобе фігуранта кампанія заключыла дагавор на пастаўку 300 тонн пшаніцы на адно з найбуйнейшых вытворчых прадпрыемстваў Маладзечынскага раёна. Прычым працавала фірма на ўмовах 100% папярэдняй аплаты за тавар. Пры гэтым для самой кампаніі пастаўшчыка здзелка была не такой выгаднай, як для намесніка дырэктара. Прадпрыемства прадавала тавар па загадзя зніжаным кошце 311 рублёў за тонну, у той час як рынкавы кошт вар'іраваўся як мінімум ад 350. У якасці аплаты нібыта закупленую пшаніцу на рахунак пастаўшчыка паступілі 94 000 рублёў. Аднак збожжа заказчыку так ніхто і не паставіў, а пра тэрміноўку тлумачылі, нібыта падвёў расійскі контрагент. Збожжавы тавар для маладзечынскага завода нібы ішоў з Бранскай вобласці. Аднак аператыўнікі установілі, што на момант здзелкі ў беларускай фірмы з замежнай кампаніі не было ніякіх узаемаадносін. У наступным 240 тонн усё ж даставілі ў засекі фірмы і паспяхова рэалізавалі іншым спажыўцам. Супрацоўнікі аддзела па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі высветлілі, што да схемы збожжавага махляра былі прыцягнутыя некалькі сумнеўных фірмаў. Па факту кіравалі імі староннія асобы, але ўсе яны падкантрольныя аднаму шэфу, намесніку дырэктара. За кошт такіх арганізацый з абароту і былі выведзены фінансавыя рэсурсы фірмы. У дзеяннях падазраванага праваахоўнікамі былі ўгледжаны прыкметы складу злачынства, прадугледжанага заканадаўствам як махлярства. Яму пагражае да 10 гадоў зняволення. Маёмасць фігуранта арыштавана, паведаміла афіцыйны прадстаўнік Маладзечынскага РАУС. Дыма без агню не бывае. 6 верасня паступіў званок на нумар 101 у Маладзечынскі ГРАНС. Аб тым, што бачны дым у гаражным кааператыве нумар 14 па вуліцу Новы Свет, паведаміла брыгада хуткай дапамогі, якая ў гэты час знаходзілася на выкліку. Калі ратавальнікі прыбылі на месца пажару, было ўстаноўлена, што гарыць старожка, прыбудаваная да гаражнага бокса. У выніку пажара цалкам знішчаны дах і перакрыццё пабудовы. Прычына пажару высвятляецца. МНС папярэджвае, прычынай шматлікіх надзвычайных сітуацый з'яўляецца безадказнасць чалавека
чалавека і невыкананне правілаў пажарнай бяспекі. Хоць за бяспеку даводзіцца плаціць, але за яе адсутнасць двойчы. Таму нікому не варта забываць жыццёважныя правілы. Акцыя «Адзіны дзень бяспекі» праходзіць па ўсёй краіне з 1 па 10 верасня. У гэтыя дні арганізуюцца прафілактычныя мерапрыемствы па папярэджанні надзвычайных сітуацый, правапарушэнняў і злачынстваў, а таксама навучанню навыкам першай медыцынскай дапамогі. Тэму працягне наш корэспандэнт. Кожны з 10 дзён акцыі быў замацаваны за органамі дзяржаўнага кіравання і грамадскімі арганізацыямі. 6 верасня свае тэматычныя мерапрыемствы праводзілі людзі ў пагонах, прадстаўнікі аддзелаў органаў унутраных спраў. Асобая ўвага дзецям. Пачатак новага навучальнага года – гэта заўсёды няпросты перыяд адаптацыі школьнікаў пасля летніх канікул. Таму арганізатары прапанавалі вучням замацаваць правілы бяспечных паводзін дома і на вуліцы у выглядзе квест-гульні на 7 станцыях. І практычна на кожнай з іх узгадывалі пра належны пераход чыгуначных путей і пешаходных дорожак, без прыслухоўвання ў гэты час мелодый па гаджетах. Обращать внимание на приближающийся транспорт, как будучи на проезжей части, переход через проезжую часть. Остановиться, посмотреть по бокам, увидеть, удостовериться в том, чтобы его не травмировал, не подъехал, не сбил. Также особое внимание для детей мы объясняем по нахождению на улице, соблюдение правил каких-то личной безопасности, отходить от каких-то компаний, незнакомых компаний, от граждан незнакомых. Это касается больше всего детей младшего возраста. Когда родители на работе, то детям нужно возвращаться домой, чтобы они обращали внимание. На кожнай са станцый заданне ў выглядзе гульні, красворда, загадак, віктарыны. Як дзейнічаць, калі ты раптам становішся сведкам надзвычайнага здарэння, што рабіць, калі звоняць у дзверы незнаёмыя людзі, дзе шукаць паратунку падчас навальніцы ў дарозе, чаму нельга выкладваць усю інфармацыю пра сябе і сваю сям'ю ў інтэрнэце. На гэтыя і мноства іншых пытанняў дзеці шукалі адказы разам з прадстаўнікамі сілавых структур. За правільныя адказы кожная каманда атрымлівала балы, а найбольш актыўныя ўдзельнікі заахвочваліся прызамі, сувенірами на адпаведную тэматыку. Вместе с классом мы ходили по разным станциям, разгадывали ребусы, загадки и вспоминали правила безопасности дома, в школе, на улице. Также нам рассказывали учителя в школе правила безопасности на 1 сентября. Задача адзінага дня бяспекі – развіццё ў грамадстве культуры бяспекі, жыццядзейнасці, правядзенне навучальна-выхаваўчай работы з падрастаючым пакаленнем і прапаганда бяспечных умоў пражывання насельніцтва. Упершыню такая акцыя адбылася ў Беларусі сёлета з 20 лютага па 1 сакавіка. Плануецца, што падобныя мерапрыемствы ў рэспубліцы будуць праводзіцца 2 разы на год. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Зорны футбол чакае маладзежны, нагадаем, культурна-спартыўнае свята адбудзецца 15 верасня. Матч каманды ветэранаў футбола Маладзежынскага района з камандай вядомых артыстаў пройдзе на гарадскім стадыёне, а пасля свята прадоўжыцца ў летнім амфітэатры, дзе выступяць зоркі беларускай эстрады. Варта адзначыць, што ўдзел у мерапрыемстве прымуць не толькі спевакі і артысты, а таксама вядомыя культурныя дзеячы. Сярод іх тэлевядучы АНТ Тенгиз Думбадзе. Дорогие мои жители любимого Молодечно, я очень жажду очередной встречи с вами и хочу призвать, поверьте, это будет очень грандиозно, очень красиво, очень доступно, очень искренне. Нам будет не хватать ваших глазенок, нам не будет не хватать ваших ладошек, нам будет очень не хватать ваших возгласов. Там, я не знаю, болейте за своих родных, болейте за них, потому что в общем итоге выигрывает вся наша страна, выигрывает Беларусь, выигрываем мы. Приводите своих детей, пусть дети видят, как можно радоваться в это время. Пусть дети видят, что есть спорт, без которого жить очень трудно. Я хочу, чтобы этот день вошел бы в историю не только вашего города, чтобы он вошел в историю каждого из нас, кто любит эту жизнь, кто любит свои семьи, кто любит свои родные места, кто любит спорт, кто любит музыку. Одним словом, живите ради доброго, а доброта идет к вам на этот грандиозный праздник. Убачыць інтэрв'ю з унікальным чалавекам, які жыве на дзве краіны Беларусь і Грузію, вы зможаце ў хуткім часе. Сачыце за навінамі ў сацыяльных сетках на старонках МКТБ. Да іншай тэмы.
Ахова птушак бацькаўшчына абвясціла птушку 2020 года, якая зменіць крылаты сімвал 2019 вялікага падорліка. Такая інфармацыя змешчана на сайце Аховы птушак бацькаўшчыны. Увесь наступны год у Беларусі будуць праходзіць мерапрыемствы, прысвечаныя глушцу. Сёння ў краіне налічваецца менш за 500 асобін гэтага віду. У ліку галоўных пагроз для птушкі знікненне месцаў пражывання за высечкі лесу, а таксама драпежнікі. Нацыянальная кампанія «Птушка года» існуе з 2000 года. Яе мэта прыцягнуць увагу людзей да дзікіх птушак Беларусі. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе прагноз надвор'я. Не пераключайцеся. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.